Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дарагія сябры. У апошніх праграмах было шмат прадстаўнікоў, скажам так, мужчынскай паловы чалавецтва. Але, захоўваючы гендерную роўнасць, мы сёння запрасілі цікавую пісьменніцу, маладую стваральніцу новых літаратурных жанраў Людмілу Шчэрба. Ёй належыць якраз такая цытата: «Гэта мова абрала мяне, я беларуска, я тут нарадзілася, як я яшчэ магла б найбольш шчыра паказаць наш менталітэт і апісаць беларускія рэаліі». Так што вось Людміла у нас у гасцях. Вітаю вас, Людміла. Добрый день. Людміла Шчэрба, беларуская пісьменніца. Нарадзілася ў Мінску, скончыла музычную школу па класе цымбалаў, філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта і аспірантуру Інстытута літаратуры імя Янкі Купалы Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Была сябрам літаратурнага аб'яднання «Першацвет». Працавала ў часопісе «Першацвет», газеце «Сям'я», зараз літаратурны рэдактар у «Камсамольскай праўдзе». Паэзія і проза друкуюцца ў розных літаратурных часопісах і газетах. Людміла Шчэрба, аўтар раманаў «Уладар рыбаў», «Урбан М», «Адзін дзень не майго жыцця». Вы пішаце на беларускай мове, вы шмат гаворыце пра ролю і значэнне беларускай мовы, вы размаўляеце на беларускай мове, але газета «Камсамольская праўда» выходзіць на рускай мове. Такім чынам, вось як спалучаюцца ў вашай творчасці вось гэтыя дзве мовы? Працую я і з беларускай мовай таксама, таму што тэксты часам ёсць і ў камсамольцы беларускамоўныя, але я яшчэ працую і ў беларускім гістарычным часопісе. Вось таму такі баланс моў, даводзіцца хутка пераключацца, але я не адчуваю нейкага дыскамфорту ні ў адной, ні ў іншай плыні. Канешне, беларуская мова мне бліжэй, гэта мова з дзяцінства, мова бабулі. Гэта магчымасць выразіць сябе ўсё-ткі, таму што пішу я па-беларуску, і нараджаюцца і вершаваныя радкі, і раманы па-беларуску. Вы скажыце, вы пачыналі з вершаў. Вось так, скажам так, вы прыйшлі у «Першацвет», маладая, першыя вершы вашы. І што ж так пацягнула такія сур'ёзныя рэчы, раманы. Раман напісаць, это ж увогуле патрэбна і часу шмат, і ўвогуле гэта такое палатно, якое вымагае і уседлівасці, і ў прынцыпе такога маштабнага мыслення. Так, гэта і вялікая падрыхтоўчая праца таксама. Асабліва, калі ва «Урбане М» ёсць гістарычная частка, трэба было і ў архівах пасядзець, і разабрацца з гістарычнай тэматыкай. Я лічу, што вершы – гэта такое спантаннае праяўленне сябе. Верш можа заспець дзе заўгодна, таму заўсёды нашу з сабой асадку і паперу. Гэта больш такое эмацыйнае выражэнне сябе. У раманах гэта ўжо сплаў і аналітычнага, і эмацыйнага. І гэта развагі, нейкія філасофскія думкі, разважанні. Людміла, вы ствараеце раманы па ўнікальных жанрах, якія вы называеце «Handmade», раман «Фільмаслоў» і «Нана-раман «Правакацыя». Бачыце, я нават падгледзеў, як гэта называецца, таму што цяжка на першы момант вымавіць гэта ўсё. Як вы вызначаеце гэтыя жанры, чым яны адметныя для вас і для чытача? Першы раман «Уладар рыбаў» «Фільмаслоў», «Правакацыя». Чаму «Фільмаслоў»? Таму што вобразы тут настолькі інтэрактыўныя, што калі чытаеш, чытач настолькі ўзаемадзейнічае з тэкстам, што перад ім нібы такое кінематаграфічнае палатно уяўляецца. А нана-раман «Правакацыя», нана-раман, ён складаецца з невялічкіх частачак. У літаратуры гэта СМС-перапіска, гэта нейкія такія слоўныя, моўныя аб'екты, арт-аб'екты, моўныя скульптуры, так скажам. Караценькія апісанні. Гэта недзе і у сацсетках падгледжанае, падслуханае. Чаму такі выбар?
Таму што ўжо даказана, што сучасны чалавек здатны ўспрыняць адразу тэкст не больш як 1000 знакаў. І калі ўжо нават у тым жа Фейсбуку разварочваецца ў іншай укладцы, ўжо чытачу робіцца сумна. Таму мой раман так як лапікавая коўдра складаецца. Ну, гэты тэрмін уже, дарэчы, пайшоў ва ўжытак. Так, мне вельмі прыемна, канешне, што такі мой хендмейд пайшоў ужо ва ўжытак шырокі. Ну і як бы нараджаецца і форма, вось такая новая, незвычайная, і змест. Яны вельмі цесна ў мяне спаяныя. І я нешта не выштукоўваю нічога, яно нараджаецца натуральна. А што ж рабіць тады з Дастаеўскім? Што рабіць, значыць, вот з нашым, напрыклад, Іванам Пташнікавым, дзе там ідзе расцягнута пра тое, як чалавек ідзе па дарозе на 3 старонках? Гэта іншая плынь мыслення аўтара. Яна павольная, яна разважлівая, але я думаю, што чытач не пашкадуе, калі вось выдаткуе свой час менавіта на гэта, таму што гэта аснова. Як кажуць, што трэба навучыцца маляваць спачатку, Каб стаць абстракцыяністам, так. Трэба спачатку маляваць. Мець базу намаляваць. Так, база, як яна ёсць. Каб не было папярэдняй базы, магутнай, ідэалогія асыплецца, ось калі кажуць там за ідэалагізаваныя творы, там той жа чорны, там не трэба гэта вывучаць, трэба, таму што ідэалогія асыплецца як восеньскае лісце, а сутнасць, ось гэта менавіта тое, што пісьменнік сабою уяўляе, што ён хоча данесці нейкія зрухі душы свайго пакалення. Гэта вельмі цікава, і гэта застаецца заўсёды. І па гэтым відаць мастака. Ось. Таму я лічу, што толькі з папярэння, толькі з трывалага грунту можа вырасці нейкае моцнае. Калі ёсць моцнае карэнне, то будзе і дрэва моцнае. Вы з вялікай цеплынёю успамінаеце літаратурнае аб'яднанне «Першацвет». Вось што вы пісалі. Гэта была сапраўдная школа для юных аўтараў, сустрэчы з Янкам Брылём, Рыгорам Барадулінам, Геннадзем Бураўкінам, Анатолем Сысом, Раісай Баравіковай і іншымі знакамітымі паэтамі і пісьменнікамі. Сядзенне там за адной партай у двухосях з Альгердам Бахарэвічам, з Міцерам Вішнёвым, Алесем Пашкевічам і многімі на сёння вядомымі аўтарамі. Ну вось гэта якраз і паўплывала на шырыню вашых поглядаў і вашы, так сказать, далейшыя крокі ў літаратуры. Сапраўды паўплывала. Гэта вельмі добрая была справа. Вось вялікі дзякуй Алесю Масарэнку, што ён стварыў гэтае аб'яднанне, што мы мелі магчымасць дзяліцца нечым сваім, бачыць узровень, самому расці, абмяркоўваць свае творы, вучыцца ў старэйшых. Ось. І, канешне, у першую чаргу мяне вельмі ўражвала інтэлігентнасць гэтых асобаў. Яны да нас ставіліся для маладых з вялікай павагай. Ось гэта было вельмі прыемна, таму што здавалася, а хто я там, а хто Брыль. Вось калі я там рабіла гутарку з Янкам Брылём, то я пакінула ў яго слова наглы. Ну, думаю, гэта ж Брыль, ён жа кожнае слова вывярае. А ён потым мяне паўшчуваў, кажа, а чаму вы мне вось на нахабны не памянялі? Не глядзіце, што я Брыль, я таксама магу памыляцца. Вы яшчэ не былі стыль-рэдактарам. Была яшчэ. Цяпер вы можаце паправіць чалавека роўнага Брылю? Ну, я думаю, што ўсё па ўзгадненні. Вы сцвярджаеце, беларускаму пісьменніку абавязкова трэба сказаць у сваім жыцці купалаўскае: «Я адплаціў народу, чым моц мая змагла». Вось у гэтай сувязі як гэта паставіцца да сучаснай маладой беларускай літаратуры? Ці адплочвае яна народу? Я думаю, што ўсё-такі больш адплочвае. Зараз такі час, што няма накіроўваючай і кіруючай сілы, і як бы гэта яшчэ цяжэй, а гэта яшчэ цяжэй. І ў адказе сам пісьменнік накіроўваць толькі ўласнае сумленне і густ мастацкі.
Вось. Таму, канешне, хочацца, каб і вельмі ахайна ставіліся да нашай спадчыны і да асобаў. Вельмі імпануе Ганна Севярынец, як яна ставіцца вось да вобразаў, і яна паказвае іх жывымі людзьмі, нашых пісьменнікаў, паэтаў, і ў той жа час не робіць іх нейкімі папсовымі такімі вобразамі. Вось яна ставіцца ашчадна да гэтага. Ну, Людмила, наша апытанка, што для вас значыць патрыятызм? У Іоанна Багаслова ёсць словы такія, што хто баіцца, той мае праблемы з любоўю. Патрыятызм – гэта любоў да радзімы. І чамусьці мы баімся гэтай любові выказваць яе на сваёй радзіме. Калі мы з'язджаем за мяжу, мы размаўляем па-беларуску, мы ганарымся, што мы з Беларусі. Лічу, што розныя мерапрыемствы кшталту еўрапейскіх гульняў вельмі стымулююць так званы такі побытавы патрыятызм. Калі кожны чалавек чытае там гэтыя нейкія матэрыялы для турыста, пачынае: «О, гэта моя Беларусь, дык нас сапраўды ёсць чым ганарыцца». Для мяне асабіста вось патрыятызм – гэта вельмі асабістае шчымлівае пачуццё. Калі, напрыклад, у нейкай вандроўцы ў Егіпце ты раптам сустракаеш бусла, і гэта настолькі радасна і прыемна. Калі глядзіш і думаеш: «О, а ў нас над Пціччу прыгажэй заход сонца». Вось, таму я лічу, што патрыятызм складаецца з такіх вось побытавых нейкіх рэчаў. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Канешне, Біблія. Гэта жыцце Ефрасіні Полацкай. Безумоўна, Купала, Колас, таму што, каб зразумець душу беларуса, трэба вось як бы гэтыя дзве іпастасі пісьменніцкія спасцігнуць. Гарэцкага дзве душы. Вось. Абавязкова Чорнага, я лічу, таму што вельмі такі складаны псіхалагізм у яго. Ну, вельмі шмат, канешне, магу пералічваць. А што вы чытаеце зараз? Зараз, ну, як бы перманентна я чытаю Евангеллі, якія выдадзены былі ў 1755 годзе у царкоўна-славянскай мове. З нядаўна прачытанага, хутчэй перачытанага, гэта Міхась Чарот «Босыя на вогнішчы», гэта Маяковскі «Воблак у штанах», вось і філасофская кніга Алеся Антіпенкі, нашага прыпадобнейшага да насарога. Ну, і ваш любімы беларускі пісьменнік? Аднаго не назову. Канешне ж, гэта Купала. І памятаю, мяне вельмі ўразіў Чорны. Я прачытала яго не ў пару. Вось Лявон Бушмар. Я прачытала яго маленькай дзяўчынкай, і вельмі моцнае ўражанне на мяне зрабіў. Вось, ну і Мелеш. Дзякуй. Ну і вы многа гаварылі пра беларускую мову. Што вы можаце дадаць да пытання, што для вас беларуская мова? Мова – гэта, безумоўна, наш скарб. У мове закадаваная душа народа, закадаваныя яго маральныя нейкія прынцыпы. І гэта вельмі цікава. У беларускай мове, напрыклад, гендерная роўнасць, ну, мы вяртаемся да пачатку. Вось таму узяць шлюб абое бяруць роўна. Ніхто ні за кого там не выходзіць. Ну і мова – гэта, безумоўна, голас народа. Калі ёсць голас, народ можа гаварыць сам за сябе. Калі у народа няма голасу, то за яго будзе казаць нехта іншы. На жаль. Вось, таму трэба берагчы, развіваць вось тое, што склалася на дадзеным этапе, гэтую мову трэба далей развіваць. Ну і для мяне, як для пісьменніка, гэта, канешне, сувязь з ноасферай і магчымасць кантактаваць з чытачом. Гэта мой інструмент, як для спевака голас. Таксама гэта і мой. Каб чытач пачуў, каб гэта было яму зразумела, вось, і каб адбылася камунікацыя. Ну што ж, дзякуй за пытанне, дзякуй за гутарку, поспехаў вам у жыцці і ў літаратуры. А я скажу для нашых тэлегледачоў, што гэта была гутарка з пісьменніцай Людмілай Шчэрба. Усяго найлепшага, да пабачэння, да новых сустрэч.